Добрый день. Радио Свобода пачынае жывую трансляцыю з вёскі Новыя Доктаравічы Капыльскага району, дзе на дадзены момант адна з найбольш вострых сітуацый по коронавірусу. Тут одна з кропак, дзе выяўлены некалькі выпадкаў захворвання. Сёння стала вядома, што адна з жыхарак гэтай вёскі, настаўніца мясцовай школы, памерла, і па інфармацыі ад мясцовых жыхароў у яе таксама быў знойдзены коронавірус. Вось, мы зараз знаходзімся непасрэдна ў цэнтры вёскі, каля крамы. Ужо другі раз мы прыехалі ў гэту вёску, бачым, як мясцовыя жыхары каля крамы збіраюцца, і зараз паспрабуем падысці, паразмаўляць з імі, задаць некалькі пытанняў пра тое, як праходзіць жыццё зараз у Новых Доктаравічах, таму што прынамсі 3 десяткі яе жыхароў трапілі зараз у мясцовы шпіталь, а таксама у іншыя медыцынскія установы краіны, і ва ўсіх іх падазраюць захворванне коронавірус. Вось мы падыходзім, бачым мясцовыя жыхары каля крамы, магчыма, яны щось нам раскажуць. Добрый день. Добрый день. Скажите, а вы живете тут, в Новых Доктаровичах? Нет. А откуль вы? Неважно. Вы можете рассказать нам, что зараз тут отбывается в этой вёсцы у вас? Что тут не отбывается? Мне рассказывали по телефоне, что вельмі шмат людей забрали у Капыля, так само здесь у Минск. Як забрали, то пошукайте их там. Что вы шукаете тут? Ну, мы хотим ваше меркование доведаться, что У нас тут... нормально, у нас все на работе, люди все ходят. Але вы чули, что тут некоторых людей забирали? Ну, мол, с грипповирусом. Не с коронавирусом, а с грипповирусом забрали. Чего, отстаньте от меня. Дому треба ехать. Не снимайся. Этой маски то... Здорово. Добрый день. Можно вам задать несколько питаний? Нет, я на работу. Як бачым, не вельмі ахвотна мясцовыя размаўляюць з намі. Як я ўжо сказаў, некалькі дзесяткаў чалавек з гэтай вёскі, жыхароў Новых Доктаравічаў, трапілі ў шпіталь пасля таго, як мясцовая настаўніца страціла прытомнасць проста падчас уроку, проста ў школе, і яе забралі спачатку з падазрэннем на пнеўманію. Ну, а пазней даволі складана сказаць, што на самой справе з ёй адбывалася, таму што інфармацыя вельмі неадназначная, вельмі шмат розных чутак ходзіць. Адбылося гэта выпадак з настаўніцай прыкладна 3 тыдні таму, пасля 8 сакавіка. Вось, і ўвесь гэты час мясцовая школа працавала, дзеці хадзілі ў школу, дзеці вучыліся там, не было ніякага карантыну, і ўсё гэта, Новыя Доктаравічы жылі сваім звычайным жыццём, і ўсё гэта скончылася ў мінулую нядзелю, 29 сакавіка, калі ўвечары раптам па вёсцы пачалі хадзіць медыкі і браць аналізы мазкі у дзяцей, у вучняў школы. Не ва ўсіх вучняў, але у вучняў некаторых класаў, якія кантактавалі з настаўніцай, а таксама мераць масава тэмпературу ў дарослых. Вось. А ўжо ў панядзелак, 30 сакавіка, частка дзяцей была сабраная ў школе, і іх вывезлі на школьным аўтобусе проста ў шпіталь у Капыль. Вось, у той жа дзень каля 20 чалавек з доктаравічаў, жыхароў доктаравічаў, дарослых, таксама былі ізаляваныя, трапілі на карантын, часткова ў Капыльскі шпіталь, часткова ў іншыя шпіталі. Зноў ж, афіцыйнай інфармацыі ад Міністэрства аховы здароўя на гэты конт пакуль няма. Сёння мы
перад тым як прыехаць у Новыя Доктаравічы, былі у Капылі, былі каля капыльскага шпіталя. Ён зачынены, фактычна ён знаходзіцца на карантыне, трапіць туды немагчыма, на дзвярах адпаведная абвестка вісіць, што ў сувязі з ростам захворванняў шпіталь не працуе. Вось, і сёння ж была афіцыйная ўжо інфармацыя пра тое, што усе лекары з Капыля, лекары капыльскія, яны знаходзяцца на карантыне на сваіх працоўных месцах. То бок яны пастаянна пэўны час будуць жыць у шпіталі і выконваць там свае абавязкі, не выходзячы адтуль, не вяртаючыся дадому. Вось гэта афіцыйная інфармацыя. Дадзены конт. Агулам нагадаю, у Беларусі паводле афіцыйнай інфармацыі на дадзены момант знаходзіцца 157 чалавек, якія хворыя на каранавірус. У іх выяўлена гэта захворванне, выяўлена гэта інфекцыя. Гэта паводле Міністэрства аховы здароўя. Зноў жа невядома дакладна, колькі ўсяго было выпадкаў ад пачатку захворванняў. Па падліках журналістаў, прыкладных падліках, гэта паводле афіцыйных звестак больш за 200 чалавек. Тут частка ўжо выздаравела. Таксама Міністэрства аховы здароўя афіцыйна прызнае, што 2 чалавекі, у якіх быў каронавірус выяўлены, яны памерлі. Та гаворка у першую чаргу пра актора віцебскага драматычнага тэатра імя Куба Коласа Віктара Дашкевіча. Вось пра гэты выпадак і кіраўнік краіны нават згадваў. Вядома ад родных гэтага мужчыны, што ён дакладна меў дыягнаставаны каронавірус. Вось другі выпадак, пра які стала вядома літаральна сёння раніцы. Гэта акурат выпадак, які, як можна меркаваць, адбыўся тут, у Новых Доктаравічах. Міністэрства аховы здароўя афіцыйна прызнала, што ўжо 2 чалавекі, якіх быў выяўлены каранавірус, памерлі. Аднак вось не паведаміла, ці другі выпадак адбыўся менавіта тут. Усё, што мы ведаем, гэта тое, што жыхарка Новых Доктаравічаў, настаўніца мясцовай школы, яна памерла гэтай ноччу, і па звестках мясцовых жыхароў, па звестках яе суседзяў, яна таксама мела каранавірус, быў ён выяўлены. Аднак, паўтаруся, афіцыйнай інфармацыі на гэты конт няма. Зараз мы трохі пройдземся па вуліцах. Па вуліцы Доктаравічаў. Агулам гэты населены пункт, ён падзелены. Тут мы знаходзімся ў Новых Доктаравічах. Ёсць таксама Доктаравічы прыкладна ў 3 кіламетрах адсюль, і школа, у якой працавала памерлая настаўніца, яна якраз паміж гэтымі населенымі пунктамі. Тут ёсць некалькі вуліц, некалькі соцень чалавек жыве у Доктаравічах. Як я ўжо адзначаў на пачатку нашага ўключэння, дзесьці прыкладна траціна з іх з розных узростаў знаходзіцца зараз у шпіталях. Большая частка ў капыльскім шпіталі, які закрыты, і пэўная частка на карантыне у Барысаве, як кажуць мясцовыя, таксама ў Мінску, верагодна. Ось нашы рэпартажы з Доктаравічаў, а таксама фота таго, як праходзіла эвакуацыя дзяцей мясцовай школы, можна у нас на сайце пабачыць, таксама на нашым сайце Свабода.орг. Усе апошнія навіны датычныя сітуацыі з каронавірусам у Беларусі, таксама ў свеце, вы можаце знайсці на нашых сацыяльных сетках. Таксама уся актуальная інфармацыя. Інтэрв'ю з лекарамі беларускімі пачынаюць з'яўляцца. Ананімнае інтэрв'ю. Таксама сёння стала вядома пра тое, што адна з супрацоўніц віцебскага шпіталя ўжо адкрыта расказала пра сітуацыю, пра тое, што адбываецца ў горадзе. Вось рэпартаж з Віцебска таксама на нашым сайце можна пачытаць, там знаходзяцца нашы карэспандэнты. Не вельмі шмат тут
Вось падказвае мне рэдактар трансляцыі, што ёсць пытанні пад стрымам пра ўзрост настаўніцы. Каля 70 гадоў ёй было. У Доктаравічах увогуле яна пражыла каля 4 гадоў апошніх. Да гэтага жыла ў Менску і разам з мужам, выйшаўшы на пенсію, пераехала сюды, дзе уладкавалася ў школу працаваць. Вось. Увогуле мясцовыя жыхары не вельмі добра былі знаёмыя з сям'ёй. Вось бачым, зноў некалькі людзей тут ёсць, паспрабуем з імі пагаварыць. Вядома таксама, што ў настаўніцы стаўся муж і дачка. Яны былі таксама змешчаны пад карантын, аднак толькі ў панядзелак, у другой палове дня, як расказаў нам сусед настаўніцы, за імі прыехалі людзі ў спецыяльных адмысловых касцюмах і вывезлі іх месцазнаходжанне на дадзены момант невядома. Невядома таксама, як яны сябе адчуваюць, таксама невядома, ці яны хворыя. Нагадаю, што Беларусь застаецца адной з нешматлікіх краін Еўропы, дзе пакуль амаль што ніяк не абмежаваныя перамяшчэнні грамадзян, не закрываюцца навучальныя установы, не спыняецца чэмпіянаты па футболу, па хакеі, і гэта выклікае такую неадназначную рэакцыю як часткі грамадзян Беларусі, так і міжнароднай супольнасці. Вось, прынамсі, сёння была навіна на сайце Свабоды, можете таксама яе пабачыць, пра тое, як прэзідэнт Літвы выказаўся пра палітыку Беларусі, палітыку яе змагання з распаўсюдам інфекцыі. Таксама сёння ці не ўпершыню прагучала крытычная заўвага прадстаўніка Сусветнай арганізацыі здароўя, які в Беларусі працуе, пра тое, што Беларусь не дастаткова інфармуе насельніцтва пра сітуацыю з каранавірусам. Добрый дзень. Можна з вамі пагаварыць? Ось мясцовыя жыхары, як бачым, пераважна перамяшчаюцца ў масках і не вельмі ахвотныя да каментароў. З падобнай сітуацыяй мы сутыкнуліся, калі першы раз сюды прыязджалі ў панядзелак. Тады больш паспяхова мы паразмаўлялі, аднак заўважна, што зараз не ўсе разумеюць, што адбываецца. Добрый день. Скажите, а вы тут у Доктаровичах живете? Да. Да. Можете рассказать, что тут у вас отбываются такие новины страшные? Ну, вроде ничего такого страшного нет. Проверяюсь просто. А так паники нема, ничего. А первый раз проверяли у неделю, у понедельник. Ага. А что, вас так само проверяли? Что с вами робили? Ничего, проверили, температуры нет, на здоровье не жалуются, сказали, свободен. А в больницу ложат только у кого температура там чуть повышена, тот человек уже проверяет. Сегодня была информация про то, что одна з жанчын з Доктаровичаў померла наставница школы. Ведаете вы про это? Я не в курсе, я на смене был, это самые сутки, то я еще не в курсе, я только у вас работаю, то что не слышал, по крайней мере. А ці чулі вы, что там несколько десятков человек отсюда взяли на карантин, повели у Копыль, у Минск? Школьников забрали, учителей и с работы там это самое, кто контактировал с ними, то на проверку тоже это самое. А так все нормально. Дякую вам великий. Ось ми бачили коментар. В другом направлении. Это не актуален. Добрый день. А вы с Доктаровичем? Да. Можете рассказать, что у вас тут? Вот. Ничего, работаем. Что мы можем рассказать? Мы работаем в штатном режиме, как и все. А вы можете двигаться в другом чуть-чуть направлении, в сторону Кополя. А что зараз? Добрый день. Можно задать вам?
Ось бачимо напруженість, яка існує у місцевих жихарів. Не всі з їх жадають розмовляти з нами, більшість відмовляється. Жінка порадила нам керуватися у бок Кополя. Нагадаю, що зараз Копильський район – це один з таких центрів напруженості ситуації з коронавірусом. Місцевий шпиталь районний фактично закритий, знаходиться на карантині. Всі лікарі, які там працюють, знаходяться весь час на праці, не можуть вийти оттуда і вимушені фактично жити у будинку місцевого шпиталя. Нагадаю так само, що з нами можна зв'язатися праз телеграм-канали, в тим ліку анонімно. Ми чекаємо вашої інформації, коли ви працюєте у сфері медицини в Білорусі, коли ви хотіли б нешта розказати, можете з нами зв'язатися. Це зробити вельми просто праз наш сайт, праз наші телеграм-канали, на кожній публікації на нашому сайті. Їх вельми шмат зараз дотичних коронавірусу. Є посилка на те, як з нами зв'язатися відкрито або в тим ліку анонімно. І можете гэта зрабіць, калі у вас ёсць такое жаданне, бо відавочнай інфармацыі пра тое, як распаўсюджваецца коронавірус у Беларусі, зараз не вельмі шмат. І вось я ўжо пачынаў гаварыць пра тое, што нават прадстаўнік Сусветнай арганізацыі здароўя раскрытыкаваў падыход беларускіх уладаў да інфармавання. І на яго думку, недахоп інфармацыі спрыяе з'яўленню страху і развіццю панічных настрояў, развіццю панікі у грамадзян краіны. Вось мы ўжо заўважылі, што магчыма гэта так і ёсць. Давайте зараз мы, пакуль тут нікога няма, крыху пройдземся па Доктаровичах. У панядзелак, калі мы прыязджалі сюды першы раз, то былі ля дома, дзе жыла настаўніца, дзе працягвае жыць сям'я. Былі на гэтай вуліцы, размаўлялі, удалося нам тады паразмаўляць з суседам, непасрэдным суседам, былым настаўнікам доктаравіцкай школы, які добра ведаў настаўніцу. І ён расказваў нам, што за тыя 2 тыдні, якія настаўніца знаходзілася ў шпіталі, яшчэ некалькі чалавек з доктаравічаў захварэлі і таксама трапілі ў медычныя установы. Это яго суседзі непасрэдна, таксама супрацоўнікі школы. Там гаворка была не пра настаўнікаў, а пра прыбіральшчыцу, калі не памыляюсь. Вось. Аднак, увесь гэты час, як мы ўжо адзначалі, школа працягвала працаваць, і в Доктаровичах нічога не ведалі пра коронавірус. Вось гэта вуліца Азёрная. У самым яе канцы, зараз вы бачыце эту вуліцу, у самым яе канцы знаходзіцца дом, дзе жыла настаўніца. Мы былі там, і цяпер на ім, на браме, павешаны ланцуг, там нікога няма. І невядома таксама, які вынік аналізаў, як сябе пачувае муж этой жанчыны. Вось фактычна зараз мы знаходзімся ў цэнтры, у самым цэнтры вуліцы. Зараз паспрабуем вярнуцца яшчэ да крамы. Магчыма, нехта там пагодзіцца ўсё ж такі з намі паразмаўляць. Пакуль, як мы бачым, сітуацыя тут не самая пазітыўная. Доктаровичы не адзіны невялікі населены пункт, які ў Беларусі зараз трапіў пад гэты удар пандэміі. Ужо ёсць інфармацыя пра пацверджаныя вынікі на Палессі. Ёсць таксама інфармацыя пра захворванне ў Вілейцы,
сёння з'явілася пакуль не пацверджаная інфармацыя пра магчымы выпадак каранавірусу у Пінску. А першы выпадак у Магілёўскай обласці сёння ж ужо пацверджаны у Крычаве, дзе 33-гадовая жанчына захварэла. Як я ўжо згадываў, вельмі няпростая сітуацыя у Віцебску, дзе нам паводле інфармацыі ад кіраўніка краіны ўжо 10 лекараў хворыя на каранавірус. Але як можна разумець, найбольшая колькасць выпадкаў у Беларусі зафіксавана на дадзены момант у Мінску. Нейкай падрабязнай інфармацыі па рэгіёнах пра тое, з якой дынамікай развіваецца сітуацыя, таксама пакуль няма. Вось як мы бачым, пустыя вуліцы. Пустыя вуліцы, мало людзей, хоць доктаруючы, нагадаю, як я ўжо адзначаў, не самы малы населены пункт, это даволі вялікая вёска. І тут, як можна зразумець, даволі актыўнае жыццё. Можа адбывацца некалькі крам, ёсць клуб сельскі, ёсць пошта, ёсць будынак ФАПу. Таксама тут сельгаспрадпрыемства працуе, вось з якога увечары 30 сакавіка забралі каля 11 механізатараў паводле інфармацыі ад мясцовых жыхароў. Зноў жа паўтаруся, што афіцыйнай інфармацыі няма, як кіраўнік Капыльскага райвыканкама заяўляў у інтэрв'ю з журналістам, ён не валодае дакладнай інфармацыяй. Вось бачым мясцовага жыхара, паспрабуем пагаварыць. Добрый день. А вы з доктаровичаў? Да, можно задать вам некалькі пытанняў? Расскажите, что у вас тут? Вы на белорусской мове Так. Давайте, я бывший учитель преподавал белорусскую мову. Так, вы працавалі ў школе, так? А ці можете сказаць нам, што зараз у доктаровичах адбываецца? Ці ведаеце вы пра гэтыя выпадкі, магчыма, каранавірусу? Я думаю, что мне кажется, что все нормально тут у нас. Так, а чаму вы так думаете? Чему я думаю? Потому что я по себе отчуваю, что все добро, все нормально. А вы працавалі ў школе, так? Да, чулі, што адбылося ў школе, што дзяцей частку вывезлі ў Капыль, што, магчыма, настаўніца памерла ангельскай мовы? Ну, такі факт быў. Факт такі. Ну. А так, мне здаецца, што ўсё это нормально. Але калі дзяцей вывозяць, збіраюць і вязуць на карантын на 2 тыдні, ці ж это нормально? Ці можна так сказаць, што это звычайная сітуацыя? Ну, ведаеце, я думаю, что тут вот годится, вот все свободно, людей нема, все боятся, те что Все боятся, значит, не зусім магчыма нешта нормально. Ну, не. Я думаю, что это все перенесется с собой, все это нормально будет. А вы про коронавирус ведаеце ўвогуле, про эту ситуацию? Ну, я ведаю себе про эти речи, як на белорусском мове, речи. А вы про іх ведаеце адкуль? З тэлевізара, з газет або з інтэрнэту? Дзе вы сочыце за інфармацыяй? Ну так саме, по телебаченню. А так. Вы давяраеце таму, што там гавораць? Я думаю, что то, что говорится, я не доверяю этим речам, этим. И то, что Лукашенко говорит, наш президент, что если у нас нема намордника, повязок нема, это глупость. Вот. Покажите меня. Так, дякую вам вялікі.
Мы размаўлялі з жыхаром новых доктаровичаў. Вось вы бачылі якое. Хочу сказать им, что ну, если нема у нас этих намордников, так на что такое говорится, что у нас хватает, усяго хватает. А вы не можете купіць тут, альбо вам не выдаюць? Нема нікого нема у нас. Даже намордников нема у нас. А дзе вы іх хацелі купіць, у нафапе альбо ў аптэцы? А где ж купить, коли нема? Коли нема, где купить? Это глупость это. Ну, коли нема, ну, где купить самое? Вот. Я просил у человека, чтобы привезли Минска самое. Нема в Минску самое никаких намордников. Дякую вам. Радыё Свабода з новых доктаровичаў, дзе, як па словах мясцовых жыхароў, сёння адбыўся выпадак смерці мясцовай жыхаркі, у якой, магчыма, быў выяўлены коронавірус. Подписывайтесь на наш канал в Телеграме, наши социальные сетки, сачите за новинами про ситуацию с пандемией, с эпидемией коронавируса в Беларуси на нашем сайте. Так само бережите себя, оставайтесь здоровыми.